Добрый вечер. У эфире Белсату подсумование и анализ самых важных падзеяў и тенденцыяў тыдня. З вами Віталь Цыганкоў. За найбліжэйшую гадзіну мы абмяркуем, ці сапраўды адбылася пэўная дээскалацыя ў беларуска-украінскіх адносінах і пагроза вайны трошкі адступіла. Прааналізуем, як блізка Расія падышла да паліўнага крызісу і ці можа дэфіцыт бензіну прывесці да сацыяльнага выбуху. А таксама пагаворым пра дэмаграфічную катастрофу ў Беларусі, якую ўлады хочуць выправіць мігрантамі. І наша першая тэма пра беларуска-украінскую палітычную разрадку. За апошнія дні украінскія палітыкі выдалі некалькі прымірэнчых заяваў у бок Беларусі. А чаму бы не? Бо Лукашенко фактычна выканаў ультыматум Зеленскага, рэтрансляторы так ці іначай не працуюць, і ў Кіеве гэта ацэнілі. Але ці надоўга цяперашняя дээскалацыя? Пра вайну і мір Юлія Цяльпук. Лукашенко спусціўся на зямлю. Пасля азіяцкага турнэ, якое адбывалася на фоне пагрозаў абмену ударамі паміж Менскам і Кіевам. 3 дні правёў за кадрам, а на 4-й расказаў выпускнікам акадэміяў пра існаванне новай небяспечнай партыі. Главный очаг напряженности в регионе – конфликт в Украине. Партия войны всеми силами стремится к затягиванию этого вооруженного противостояния. Международная партия войны. Міжнародная гучыць шырэй, чым толькі еўразвяз, які Лукашенко звычайна абвінавачвае ў агрэсіўнасці. Сам жа узурпатар, вынікае з прамовы, у шэрагі злой партыі сябе не залічае. Никто вас в эту бойню посылать не будет. Война нам не нужна. Это плохо, что война идет в Украине. Мы сторонники мирного разрешения вопросу. Іншае пасланне Лукашенко накіраваў ворагам пра наяўнасць ракетнага комплексу «Арэшнік» і тактычнай ядравай зброі, якія лічаць Серьезным фактором стратегического сдерживания. Многія аналітыкі заяўляюць, што рэзкае напружанне ў адносінах паміж Менскам і Кіевам апошнімі днямі пайшло на спад пасля адключэння на тэрыторыі Беларусі рэтранслятораў для расійскіх ударных дронаў. У інтэрв'ю Financial Times прагучала: Лукашенко зрабіў стаўку на ўсё або нічога. Ён зайшоў у казіно не ў той дзень. Ён быў упэўнены, што сарве джэкпот, але ён нічога не сарваў. Калі ты ведаеш, што вайна не выйграная, і цябе раптам яшчэ больш уцягваць у гэтую вайну як саюзніка, што ж, у яго дастаткова здаровага сэнсу, каб зразумець, што яго не варта ў гэта ўцягваць. Кіраўнік офісу прэзідэнта Украіны Кірыл Буданаў следам заявіў, што Менск чуе украінскія прапановы. Не трэба нам рабіць яшчэ аднаго ворага, не ў тым сэнсе, што мы самі нешта эскалюем. Тое, што яны нас пачулі, гэта вельмі правільны крок. Вайна з Украіною для іх завершыцца крахам. Таму што з аднаго боку Расія, якая будзе душыць у брацкіх абдымках і задушыць у такіх умовах до конца. Пагроза адкрыцця беларускага фронту на фоне такіх выказванняў сёння сапраўды выглядае меншай. Аднак не відаць пакуль прыкметаў завяршэння самой вайны, што прызнаў і прэзідэнт ЗША. Мы урэгулявалі шмат войнаў, і менавіта гэтая, я думаў, будзе самую лёгкую. Але Пуцін складаны персанаж, і гэты хлопец таксама складаны персанаж. На палях саміту 3.0 Дональд Трамп пацвердзіў гатовасць перадаць Кіеву ліцэнзію на вытворчасць ракет «Пэтріат» да сістэмаў супрацьпаветранай абароны. Краіны Альянсу зацвердзілі рашэнне аб вылучэнні 70 мільярдаў еўра ў вайсковай дапамогі ўкраіне на гэты год. А 12 дзяржаваў абвясцілі пра запуск праекту Deep Precision Strike – праграмы стварэння дальнабойных ракетаў новага пакалення. Владимир Зеленскі прапанаваў краінам блоку супольную вытворчасць беспілотнікаў. Еўрапейскія чальцы НАТО дамовіліся цягам 10 гадоў давесці выдаткі на абарону да 5% ВУК. Выглядае як рыхтаванне да працяглай вайны.
Але Кіеў запэўнівае у адваротным. Мы адчуваем, што мы больш моцныя на полі бою. Гэта дзякуючы нашым гераічным салдатам, перш за ўсё і падтрымцы нашых партнёраў. Але я думаю, што ў нас ёсць такі шанец, сапраўдны шанец, схіліць Пуціна да перамоваў у гэтым годзе. І вось чаму для гэтага нам патрэбна, як кажуць еўрапейскія партнёры, аднадушнасць. Так, аднадушнасць і сапраўднае адзінства ўсіх партнёраў. Афіцыйны Кіеў атрымаў ад Дональда Трампа дабро на удары па нафтавай інфраструктуры ўнутры Расіі. Трамп пры гэтым заўважыў, што так, гэта эскалацыя, але гэта тая эскалацыя, якая можа прымусіць Уладзіміра Пуціна пайсці на мірнае пагадненне. Украіна сёння мае пэўную тактычную перавагу толькі ў далёкіх і сярэдніх ударах. Перавага ў авіяцыі і ракетным узбраенні цалкам застаецца на расійскім баку. Толькі за апошні тыдзень у Кіеве загінула больш як 20 мірных жыхароў. На фронце вельмі павольна і надзвычай крывава, страшна і вялікім коштам. Але расійская армія працягвае параломваць украінскую абарону і захопліваць асобныя пазіцыі. Расія ж нарошчвае вайсковую інфраструктуру ля сваіх межаў з краінамі НАТО і каля беларуска-украінскай мяжы. Значыць, разглядае розныя сцэнарыі развіцця канфлікту. Ці ўсё яшчэ разлічвае на вайсковы ўдзел Беларусі? Галоўнакамандуючы ўзброеных сілаў Украіны заявіў, што Расія плануе распачаць баявыя дзеянні ў Чарнігаўскай вобласці і, магчыма, нават наступ на Кіеў. Але для гэтага ёй не хапае сілаў. Калі б у Расіі была яшчэ адна вайсковая групоўка хаця б у 100-200 тысяч чалавек, яна б ужо даўно наступала б на Кіеў. І наўрад ці Лукашэнку ўдалося б цалкам супрацьстаяць такому жаданню Расіі. Апошнія прымірэнчыя заявы украінскіх палітыкаў прывялі да пэўнай разрадкі напружання на беларускай паўднёвай мяжы. Але стратэгічная вайна працягваецца, таму у любы момант усё можа змяніцца на горшае. Галоўныя спадзевы беларусаў сёння, каб гэтая часовая дэскалацыя ў стасунках Мінску з Кіевам стала устойлівай. Юлія Цельпук, Белсат. І зараз прааналізуем гэтую тэму яшчэ больш глыбока з нашым сённяшнім госцем. Гэта вядомы ўкраінскі палітолог Уладзімір Фісенка. Уладзімір, прывітанне, дзякуй, што далучыліся да нашага эфіру. Ці сапраўды вы лічыце, што адбылася пэўная дээскалацыя паміж Менскам і Кіевам? Гэтыя апошнія заявы украінскіх кіраўнікоў сведчаць пра тое, што ўсё-такі, скажам, пагроза вайны, пра якую так шмат казалі ўжо ў маі, чэрвені, можа быць, трошкі адступіла? Ці гэта толькі часова, а стратэгічна мала што мяняецца? Ні, дивіться, загроза війни, вона є з боку Росії, не з боку Білорусі. І це чудово розуміють в Києві. Я думаю, що це навіть Лукашенко теж розуміє, що загроза війни або втягування Білорусі в війну є саме з боку Москви. Він там може казати публічно про те, що це є партія війни десь там на Заході, але головна партія війни – це Путін, його оточення, які розв'язали цю війну і які хочуть втягнути в цю війну Білорусь. Ось в чому проблема. На даний момент прямої загрози про вторгнення на територію України, саме про вторгнення з території Білорусі немає. В Києві мало вірять в те, що білоруська армія сама або Лукашенка за власною ініціативою піде на війну проти України. Для того, щоб реальні бойові дії розпочалися, на території Білорусі має бути велике російське угрупування. За оцінками українських військових експертів, не менше 70 тисяч осіб, а можливо навіть і до 100 тисяч. Такого резерву зараз у Росії немає. Але така ситуація може з'явитися пізніше, в разі, якщо Росія проведе масову мобілізацію, з'являться нові додаткові резерви, тоді може з'явитися і загроза атаки з боку території Білорусі. На даний момент проблема була в іншому. В тому, що режим Лукашенка, він допомагав Путіну атакувати Україну в повітрі. Це от ті самі радіолокаційні станції, які допомагали Росії наводити дрони на північні регіони України, і, зокрема, йдеться і про Київ, а також і про західні регіони України.
От в цьому була проблема. А також в інших формах воєнної взаємодії між режимом Лукашенка і Росією. От, Владимир, про гэты іншыя формы давайте я, можа быць, удакладню, можа быць, такі больш пессімістычны сцэнар намалюю, но вядома, што зараз Украіна вельмі паспяхова, актыўна атакуе расійскія нафтаперапрацоўчыя заводы, і вага гэтай беларускай нафты, якія пастаўляюць Расію беларускія заводы, все павышаецца. І в нейкі момант Украіна скажа, ну, нашы гэтыя дзеянні праз беларускую нафту трошки зніжаюць эфектыўнасць і запатрабуе ад Лукашэнкі спыніць гэтыя пастаўкі в Расію. А ён не пагадзіцца на ультыматум. Магчыма такое? Теоретично так, практично, на мій погляд, маловірогідно. Да, Зеленський піднімав тему білоруської нафти, але от чому відбулася ця деескалація, про яку ви згадували? Вона відбулася і інформаційна, в політичній риториці, і думаю, що реально і на практиці також. У всякому разі, з боку України немає зараз таких ультимативних вимог до Білорусі, зокрема і те, що стосується білоруських НПЗ. Думаю, що це пов'язано з тим, що і з боку Китаю, і з боку Європейського Союзу, можливо, з боку США, були певні зусилля спрямовані на те, щоб не допустити виникнення реального воєнного конфлікту між Україною і Білоруссю. Ну, а для Зеленського важливо було, на мій погляд, не стільки зробити якийсь анонс реальних ударів по території Білорусі. Це, скоріше, був тиск, політичний тиск, який, в принципі, спрацював. Крім того, можливо, розрахунок робився на те, щоб і Китай поступово залучався до теми мирного врегулювання, хоча б в закритому режимі. І деякі джерела свідчать про те, що Китай, ну, хай не прямо, опосередковано, але впливає на цю ситуацію. Тому теоретично удари по білоруських НПЗ вони можливі, але я думаю, що з дуже високою вірогідністю Україна не буде робити якихось там превентивних ударів по території Білорусі, якщо не буде ударів з білоруської території. Ну, дай Боже, сёння адбылася вельмі істотная, асабліва для украінскага палітычнага жыцця падзея. Украіна мяняе сваю палітычную стратэгію. Пра гэта заявіў прэзідэнт Владимир Зеленский. Теперь за кожны з прыярытэтных замежна-палітычных кірункаў, уключаючы стасункі з США, Еўразвязам, а таксама Польшай і Вугоршчынай, будзе адказваць канкрэтны чалавек са значным досведам. У сувязі з гэтым Зеленскі абвясціў пра змены ў кабінеце міністраў, заявіўшы пра адстаўку прэм'ер-міністркі Юліі Свірыдэнкі. Адпаведныя замены ва ўрадзе Украіны. Будуць таксама змены ў складзе кіраўнікоў праваахоўных органаў. Владимир, вось наколькі зараз в Украіне абмяркоўваюць, в якім аспекце гэтую падзею, наколькі гэта сенсацыйная падзея і як яна можа паўплываць на замежную палітыку, калі ўж Зеленскі пра гэта шчыра заявіў? Я думаю, що принципових змін в зовнішній політиці не буде. Буде, знаєте, якщо користуватися спортивною мовою, буде заміна гравців деяких на ключових напрямах, оновлення складу, можлива зміна функціоналу, навіть тих гравців, які зараз є в складі уряду. Оце можливо. От щодо американського напряму. От якраз посилення американського напряму відбудеться з тієї точки зору, що Свириденко, яка йде з посади прем'єр-міністра, буде послом України в США. У неї є дуже добрі ділові стосунки з міністром фінансів США Бесентом. І схоже, що Свириденко буде просувати цілу низку наших важливих стратегічних проєктів в стосунках США. Це і дронова угода, це робота щодо підписання ліцензійної угоди щодо виробництва в Україні американських ракет-перехоплювачів для систем ППО «Петріот», продовження роботи над ресурсною угодою і так далі. От вам конкретний приклад. Сенсація дійсно є в тому, що це сталося несподівано. Якщо б були спочатку витоки певні кроки, які б свідчили про оновлення складу уряду і прем'єр-міністра, тоді б сенсації не було. Було очевидно, що у Свириденка є певні проблеми в стосунках з парламентом. Ну і Зеленський час від часу робить от такі кроки, щоб оновити і персонально, і з точки зору, скажімо так, мотивації роботи, оновити склад уряду. Це було рік тому, періодично, частково було і раніше, майже кожен рік це відбувалося.
І зараз чергова заміна складу уряду для того, щоб уряд працював більш енергійно. Ну і от буде зміна певного функціоналу. То бок гэта не сведчыць пра нейкую палітычную нестабільнасць, гэта не выключае штосьці падобнае на палітычны крызіс. Все, як вы кажаце, застанецца больш-менш стабільным, так? Ні, якщо б був ризик політичної кризи, Зеленський би не пішов на такі кроки. Тим більше, от коли вимагали від нього зміни уряду, наприклад, наприкінці минулого року, на початку року, тоді були лише точкові зміни. Він на це не пішов. А зараз все це робиться за його ініціативою. Ну і головний кандидат на посаду прем'єр-міністра Сергій Корецький, нинішній керівник компанії «Нафтогаз Україна». Він має репутацію дуже гарного менеджера і в той же час політично нейтральної фігури. Він буде прем'єр-міністром-технократом, не політичною фігурою. І думаю, що у нього високі шанси на те, щоб його кандидатура була затверджена в Верховній Раді. Владимир, апошняе пытанне. Вы уже сами закранули важность, безумоўна, украинско-американских дачыненняў. И вот на гэтым фоне тое, что весь час мы уже колькі часу абмяркоўваем палітыку Трампа, наколькі она меняется. Апошнія, скажем, сведчанні нібыта аптымістычныя для Украины. И Зеленский с Трампом на саммите НАТО так нормально поразмаўлялі. И уже Песков, прадстаўнік президента России, заявляе, что, на жаль, на тым баку Украины не только там Берлин і Осло, але і, на жаль, Вашингтон. Гэта пакуль толькі рыторыка, ці сапраўды Украіна адчула, што адміністрацыя Трампа паварочваецца ў бок Києва? Я думаю, що відбулися зміни і в риториці адміністрації Трампа, і стало більше поваги до України. І це наслідок воєнних успіхів України. Те, що Україна стала більш сильною, потужною в спротиві російської агресії. Удари по території Росії, по тих самих російських НПЗ, по Криму. Оце це переконало американців, що у України є карти, є козирі в боротьбі з Росією. І це змінило ставлення США до України. І те, що оголосив Трамп, цілу низку кроків по взаємодії з Україною, це якраз свідчення такої зміни риторики. Якщо це відбудеться і в переговорному процесі, а такі ознаки теж є. Зокрема, США останнім часом кажуть не про поступки України, щоб Україна вивела свої війська з Донбасу, наприклад. Ні. Йдеться про вимоги до Росії, вимоги щодо припинення вогню. І от якщо ця позиція буде зберігатися далі, тоді це безумовно буде відповідати інтересам України. Але коли йдеться про Трампа, нічого не буває постійно. Є феномен гойдалок Трампа. Сьогодні одне, завтра інше. Тому за Америку треба працювати постійно і потрібна зараз більш активна, більш енергійна робота з Сполученими Штатами. Тому Зеленський відправляє до США такого важковаговика, як поки що діючого прем'єр-міністра Юлії Свириденко. Дякую вялікі. У нашым эфіры гостем Белсату быў Уладзімір Фісенка, украінскі вядомы палітолог. Дякую за ўдзел. І яшчэ адна навіна, якая мае дачыненне да тых тэмаў, якія мы толькі што абмяркоўвалі. Памёр адзін з найбольш вядомых і прынцыповых апанентаў Масквы ў амерыканскай палітыцы – сенатар Лінсі Грэм. Інфармацыя пра гэта з'явілася на ягонай старонцы ў сацыяльнай сетцы X. Сям'я сенатара паведамляе, што палітык пайшоў жыцця ад раптоўнай і непрацяглай хваробы. Напярэдадні сваёй смерці Грэем сустракаўся з прэзідэнтам Украіны Владзімірам Зеленскім у Кіеве. На сустрэчы абмяркоўваўся ціск на Маскву і ўсіх, хто падтрымлівае вайну Расіі супраць Украіны. Владимир Зеленский адным з першых выказаў спачуванне ў сувязі са смерцю палітыка. Лінсі быў сапраўдным абаронцам свабоды і каштоўнасцяў, якія робяць наш свет бяспечнейшым, сказаў украінскі прэзідэнт. Паводле Зеленскага, Грэем 10 разоў наведваў Украіну за гады вайны і рабіў гэта, калі ў гэтым была найбольшая патрэба. Свае спачуванні з нагоды смерці амерыканскага сенатара выказала і Светлана Ціхановская. У інтэрв'ю выданню «Зеркала» она падкрэсліла, што мела гонар сустракацца з Грэемам і бачыць ягоную цвёрдую прыхільнасць свабодзе, дэмакратыі і бяспецы нашага рэгіёну. Беларусь, паводле Ціхановскай, страціла прынцыповага сябра і саюзніка.
Ну а зараз да наступнай тэмы, якая звязана з папярэднімі пра паліўны крызіс у Расіі, выкліканы ударамі украінскіх дронаў па расійскіх нафтаперапрацоўчых заводах. Вытворчасць бензіну ў Расіі скарацілася да 65% ад сярэдняга сезоннага спажывання. Паводле падлікаў Financial Times, дэфіцыт паліва ўжо закрануў каля 50 мільёнаў расейцаў. Гэта 35% насельніцтва краіны. Тым часам, пакуль расійскія НПЗ спыняюць працу, беларускія павялічылі продаж паліва ў суседнюю краіну амаль у 2,5 разы, прабачце. Падрабязней пра гэта Аліна Скрабунова. Вот вам люди. Пожалуйста. Гэтак гарыць ільскі нафтаперапрацоўчы завод на поўдні Расіі. Апошні раз украінскія войскі атакавалі яго ў ноч на 10 ліпеня. Усяго з пачатку года гэта ўжо 5-й удар па ільскім НПЗ, а з пачатку вайны 17-й. Адны з апошніх удараў ЗСУ прыйшліся таксама па партовым тэрмінале кампаніі «Курган Нафтапрадукт» у Таганрогу і па сховішчах нафтапрадуктаў у Азове. У Расіі не засталося ніводнага буйнога нафтаперапрацоўчага заводу, які б не пацярпеў ад удару. Паводле падлікаў Associated Press, з сакавіка Украіна нанесла больш за 50 удараў па сховішчах, тэрміналах і іншай энергетычнай інфраструктуры Расіі. Найбольш якраз па нафтаперапрацоўчых заводах. Паводле выдання «Медуза», пік украінскіх атакаў на расійскія НПЗ быў дасягнуты ў чэрвені. Тады праз удары ЗСУ спыніў працу маскоўскі НПЗ і былі пашкоджаныя шмат іншых. 6 ліпеня украінскія дроны вывелі са строю ключавую установку на омскім НПЗ, апошнім з буйных заводаў, які раней не быў атакаваны. Он работал для того, чтобы закрыть как раз потребности, которые образовались из-за того, что были поражены нефтезаводы в европейской части России. Вот. И по последним данным он до поражения обеспечивал 20% всех потребностей и армии, и там, мирных людей, соответственно, которые просто заправляются на заправках всей России. То есть это огромная часть. Успокойся, ну что ты, это последний бензин. Усе гэтыя пашкоджанні інфраструктуры прывялі да ўзнікнення паліўнага крызісу, які перайшоў у вострую фазу. Мы павінны прызнаць, што ёсць праблемы і ёсць дэфіцыт, з-за якога мы назіраем чэргі альбо нестабільную працу заправак. Дэфіцыт са зразумелых прычын, бо нашыя нафтаперапрацоўчыя заводы выходзяць з ладу праз прылёты. Дэфіцыт бензіну і дызелю адчуваюць амаль усе расійскія рэгіёны. У большасці з іх уведзены ліміт на выдачу паліва ў адны рукі. Да АЗС выстройваюцца кіламетровыя чэргі. В данный момент пустой бак. Машина начинает глохнуть. Я не знаю, до колонки доеду или нет. При учете того, что как это называется, канистры не продают, видимо, мне придется машину оставлять прямо здесь. В стране, которая нефть делает, нет бензина. Как так может быть? Разам з чэргамі на АЗС растуць і цэны на паліва. З пачатку года бензін у Расіі падаражэў амаль на 14%, дызель на 15%. Паралельна з гэтым панізілі якасць паліва з еўра-5 да еўра-3. Паводле аўтаэкспертаў, сучасныя аўтамабілі не праектуюць пад паліва нізкай якасці. Таму рэгулярнае выкарыстанне такога бензіну можа выклікаць розныя праблемы. Есть большой шанс, что мотор уже без вмешательства сервисменов не выйдет на нормальный режим работы, придется менять или свечи, или форсунки, или еще что-нибудь связанное с экологией, могут забиваться сажевые фильтры. Падвышэнне цэнаў і дэфіцыт паліва ўжо паўплывалі на многія сферы жыцця расейцаў. У Забайкаллі праз недахоп паліва часова перасталі вывозіць смецця. Уайлдберріс павысіў камісіі для прадаўцоў ад 5 до 20%. У Іркуцку падвысілі кошт праезду ў грамадскім транспарце з 37 до 45 рублёў. Пастаўшчыкі з паўднёвых рэгіёнаў папярэдзілі гандлёвыя сеткі, што могуць не ўкласціся ў тэрмін і просяць не штрафаваць іх за затрымкі. Але галоўная рызыка яшчэ наперадзе. Аграрыі чакаюць паставак дызелю. Я опять разговаривала с нашими мужиками из Черепанова, с фермерами. Знаете, что они мне сказали? Лен, если дистопливо будет по 100 рублей, мы даже комбайны заводить не будем.
Пусть оно сыпется на землю. Праз дэфіцыт паліва расейцы пачалі ездзіць запраўляцца ў Беларусь. На некаторых памежных АЗС паўсталі чэргі. У Белнафтахіме адмаўляюць ажыятаж, але заяўляюць пра гатовасць справіцца з ім. Каб спраўдзіць гэта, нашыя журналісты пад выглядам расейцаў патэлефанавалі на некалькі заправак паблізу мяжы. Конечно, ребят. Если вас на таможню пропустят, какие проблемы? Можно до полного бака с канистрами только железными, пожалуйста. Нет очереди, я вас буду ждать. Вы приезжайте, заправляйтесь. Все, пытайтесь. Приезжайте, заправляйтесь. Да, можете приехать. Ограничений нету. И очереди нету. Пры гэтым экспарт паліва з Беларусі ў Расею ў чэрвені дасягнуў піку і склаў амаль 150 тысяч тонаў. Расея даўно імпартуе паліва з Беларусі, а цяпер ва ўмовах крызісу пачынае купляць у Казахстане і, імаверна, у Індыі. Але ўсё адно гэта не пакрывае дэфіцыту. Аліна Скрабунова, Белсат. Што ж, да гэтай тэмы яшчэ вернемся далей в нашай праграме, а зараз пра не менш важную і, можа быць, не менш трагічную тэму. Это дэмаграфічная катастрофа ў Беларусі, бо нараджальнасць за апошнія 5 гадоў упала да аднаго з самых нізкіх у Еўропе ўзроўняў. Самая драматычная сітуацыя ў Менску, дзе за 8 гадоў нараджальнасць знізілася амаль удвая. Якія прычыны, якія цяперашнія магчымыя наступствы такога дэмаграфічнага спаду, а таксама як улады збіраюцца развязваць гэтую праблему, разбіралася Аліна Скрабунова. Беларусь у дэмаграфічнай яміне. Згодна з афіцыйнай статыстыкай, з 2017 да 2025 года нараджальнасць у Беларусі знізілася амаль на 40%. Калі гаварыць асобна пра Менск, то тут у 2025 годзе нарадзілася 9,5 тысяч дзяцей, што амаль у 2 разы меней, чым у 2017 годзе. З гэткай статыстыкай Беларусь увайшла ў топ-10 краінаў свету з самай нізкай нараджальнасцю. Ніжэй у Еўропе толькі Мальта і Украіна, якая 4-й год вядзе цяжкую вайну за выжыванне. Падзенне нараджальнасці, вядома, агульнаеўрапейскі тренд, але ў еўрапейскіх краінах нізкая нараджальнасць кампенсуецца міграцыяй. У нас жа унікальная сітуацыя. Это нестабільная эканоміка, это першае, і людзі баяцца з палітычных таксама з-за палітычнай сітуацыі, але таксама мы павінны памятаць аб тым, што зараз пакаленне 90-х, але што мы бачым, што шмат дзяцей 90-х з'ехала, і моладзь, якая сёння рэпрадукцыйнай сістэме выбрала ўдзел, яе становіцца ўсё менш. Паводле дадзеных Белстату, сумарны каэфіцыент нараджальнасці ў Беларусі ў 2025 годзе упаў да катастрафічнай адзнакі 1,26. Гэта амаль у 2 разы меней, чым сумарны каэфіцыент аднаўлення нацыі, які роўны 2,1. Ці азначае гэта, што беларуская нацыя пад пагрозай знікнення? Не ў сённяшнім пакаленні, але праз 2 пакаленні гэта сітуацыя можа стаць рэальнасцю для Беларусі. Таму што гэта сітуацыя сёння ўжо уплывае на эканоміку, і тыя людзі, якія сёння працуюць у працоўным узросце і якім заўтра павінны выходзіць на пенсію, пенсіі плаціць будзе няма з чаго, ахова здароўя плаціць няма з чаго, і сацыялку плаціць таксама, і падтрымліваць людзей сталага ўзроста няма з чаго. Праблема з пенсіямі ўжо адчувальна ўплывае на беларускі бюджэт. Як заявіў кіраўнік Міністэрства працы Андрэй Лабовіч, грошы на выплату пенсіяў для ўсіх рэгіёнаў бяруць з Менску і Менскай вобласці, бо ў саміх рэгіёнах іх не стае. Паводле прагнозаў эканамічнага дырэктара Берак Льва Львоўскага, гэты тренд захаваецца ў Беларусі ў бліжэйшыя 30 год. По прогнозам, если текущие тренды сохранятся, у нас будет пик демографической нагрузки. У нас сейчас примерно 4 человека пенсионного возраста на 10 людей трудоспособного возраста. А вот в середине века эта цифра увеличится до 7 или 8 человек пенсионного возраста на, соответственно, 10 человек трудоспособного возраста. Улады, якія даўно ў курсе унутранацыянальных праблемаў, спрабуюць прыцягнуць у Беларусь працоўных мігрантаў. Летась Лукашенко запрашаў у Беларусь 150 тысяч пакистанцаў. Сёлета запрашае узбекистанцаў. Так мы мечтали бы, чтобы именно узбекские люди с семьями приезжали в Беларусь, поселились здесь, получили помощь здравоохранения, если нужно образование, и развивались.
Нам это очень нужно для того, чтобы не пустела земля белорусская. Давайте будем вместе работать. Каб заахвоціць працоўных мігрантаў, улады спрасцілі працоўнае заканадаўства. Наймальніку не трэба атрымліваць дазвол для працаўладкавання іншаземца па прафесіях, прызнаных дэфіцытнымі. Гэтай схемай карыстаецца 80% працоўных мігрантаў, якія прыехалі ў Беларусь. Цяпер у нашай краіне налічваецца каля 35 тысяч працоўных мігрантаў. Пераважную большасць з іх складаюць грамадзяне Туркменістану і Узбекістану. Але дасягнуць масавай працоўнай міграцыі ў Беларусь ва ўладаў не атрымаецца, мяркуе палітолог Павел Усаў. Маўляў, Беларусь не можа скласці канкурэнцыі Маскве ў плане заробкаў для мігрантаў. Беларусь у гэтым сэнсе для Узбекістану, як і іншых цэнтральна-азіяцкіх краін, абсалютна бесперспектыўная. Інакш бы з каранікам ці без караніка, з Лукашенка ці без Лукашенка у Беларусь бы хлынула хваля працоўных мігрантаў, але гэтага мы не назіраем. І, канешне, зразумела роспач кіроўнай наменклатуры, бо няма кім і няма чым якасна замяніць беларусаў, якія выязджаюць за мяжу. Паводле самых сціплых падлікаў з Беларусі пасля 2020 года з'ехала ад 500 тысяч чалавек. Аліна Скрабунова, Белсат. Гэтую тэму мы яшчэ працягнем в нашым эфіры, а зараз вяртаемся, як абяцалі, да тэмы паліўнага крызісу ў Расіі. Сёння там гарэў Сызранскі нафтаперапрацоўчы завод. На яго прыйшліся начныя ўдары ўкраінскіх дронаў. Губернатар Самарскай вобласці Вячеслав Федарышчаў пацвердзіў атаку на завод, а таксама абвесціў рэжым беспілотнай небяспекі. Украінскія дроны не ўпершыню атакуюць НПЗ. Пасля травеньскай атакі завод спыняўся мінімум на месяц. Генеральны штаб ЗСУ паведамляе, што ў выніку начной атакі на гэтым заводзе зафіксаваныя выбухі і пажар. Праектная магутнасць прадпрыемства складае каля 8,5 мільёнаў тонаў нафты на год. Завод вырабляе бензін, дызельнае і авіяцыйнае паліва ды іншыя нафтапрадукты, якія ў прыватнасці выкарыстоўваюцца для патрэбаў расійскай арміі. Акрамя Сызранскага НПЗ, Украіна пацэліла ў 10 танкераў і 4 паромы ў акваторыі Азовскага мора. Генштаб Украіны тлумачыць удары тым, што танкеры выкарыстоўваюцца для трансплантавання расійскай нафты і нафтапрадуктаў у абыход міжнародных санкцыяў, а паромы забяспечваюць вайсковую лагістыку. Расійскі бок таксама атакаваў Украіну ўначы, для гэтага выкарысталі 13 ракетаў і 115 беспілотнікаў розных тыпаў. Паводле паветраных сілаў Украіны, супрацьпаветраная абарона збіла альбо падавіла 102 з 128 цэляў. Ну і зараз тэму паліўнага крызісу ў Расіі, да чаго ён можа прывесці, мы абмяркуем з палітолагам Александром Морозовым. Александр, прывітанне, дзякуй, што далучыліся да нашага белсатаўскага эфіру. І першае, мне хацелось бы спытаць, наколькі гэты паліўны крызіс пагражае абрынуць эканоміку Расіі? Ці, можа быць, мы перабольшаем? Але на самой справе, калі задумацца, дэфіцыт паліва, як пройдзе ўраджай, як будуць завазіць у тую ж агламерацыю Масквы прадукты, все гэта можа стаць пад сумненне, бо даволі істотны працэнт ужо нафтапрадуктаў не вырабляецца. Ці все-таки ўлада нешта прыдумае, будзе там закупляць у Індыі, у Казахстане? Ну, судя по всему, и судя по тому, что говорят сами российские власти, кризис с топливом будет продолжаться во всяком случае 1,5-2 месяца. И таким образом он затронет в той или иной степени уборочную кампанию. И видно, что Центробанк российский со своей стороны, комментируя ситуацию, говорит о том, что сохраняются проинфляционные тенденции. То есть в целом бензиновый кризис влияет как и на перспективу у аграриев в этом году, так и на инфляцию. Так что можно сказать, что последствия этого кризиса в любом случае достаточно масштабные. Ну, справится ли с ним российская власть, можно сказать так. Безусловно, для каких-то регионов проблема топлива будет решена. Скажем, понятно, что Москва или Калининградская область, они будут снабжаться в первую очередь, точно так же, как, наверное, прифронтовые районы российские, области российские,
поскольку туда в первую очередь снабжается армия, то там или гражданского населения получается возможность, так сказать, черной перекупки бензина и дизеля. А вот что касается, скажем, половины российских регионов, да, они будут испытывать трудности с бензином достаточно долго. И это видно хорошо, это касается таких регионов, как, например, Тува или, скажем, Калмыкия, где гораздо тяжелее даже сейчас ситуация, чем в ряде других регионов. Вот такая примерно складывается картина. А як бы вы оценили магчымасці, ну, скажем так, сацыяльных хваляванняў, ну, то, што людзі не проста будуць біцца ў чэргах і паводзіць сябе ўжо не вельмі культурна ў гэтых чэргах за бензінам, але звярнуць сваё нездавальненне на ўладу, якая стала прычынай гэтага крызіса, і на вайну. Ці ўсё-такі зараз толькі, ну, скажем так, песімістычных поглядаў на расійскае гэта доўгацярпення, і на гэта разлічваць не вельмі варта? Влияние есть, несомненно. Да, это, конечно, вовсе не влияние в направлении там, политического протеста, но то, что это влияние в пользу негативного отношения, бытового усиления, бытового негативного отношения к тому, что делает власть, оно, разумеется, есть. Оно идет по, собственно говоря, по двум направлениям точно. Первое направление – это широко звучащий вопрос, а где же ПВО, почему украинцы так успешно обстреливают не только НПЗ, но и целый ряд и военных объектов, и экономических, промышленных. И население, конечно, видит, что территория обстрелов расширяется. А второе, действительно, это реакция на бензиновый кризис. И мы слышим хорошо голоса, которые сводятся к тому, что власть здесь не справляется. Так что отношения в этом смысле слова формируются, но, конечно, пока мы не видим никаких признаков политического протеста, и, может быть, даже и не увидим его, во всяком случае, учитывая то, что идет война, и население хорошо понимает, что любые протестные выступления будут восприняты там, по статьям «Измена Родине» или что-то в этом роде. То есть очень тяжелые репрессивные статьи будут применяться к там, паникерству в такой ситуации, что называется, к пораженчеству. Поэтому ситуация в этом смысле слова такова. Да, настроения усиливаются, а власть будет пытаться разными инструментами вести какую-то, как они говорят, терапевтическую политику. Сами власти в отношении своих политических менеджеров говорят, что они должны реализовать вот такую политическую терапию, то есть смягчить усталость населения, усталость, негативизм. Что из этого выйдет? Ну, посмотрим к осенью. Но вось гэтыя ўдары украінскія па расійскіх нафтаперапрацоўчых заводах де-факта ухваліў зусім недавно Дональд Трамп, прэзідэнт США, который сказаў пра гэта на саміце НАТО. Побач з Зеленскім сказаў, што так, эта эскалацыя, это та эскалацыя, якая можа наблізіць вайну да міра. Ну, маўляў, прымусіць Пуціна да замірэння. За апошні ўжо час шмат казалі пра тое, што можа прымусіць Расію да міра, і большасць экспертаў настроены так, што Пуціну вайна патрэбна, Путін будзе яе весці бясконца. А ваше меркаванне, што змена палітыкі ЗША, калі яна ёсць, ці можа она прымусіць Пуціна да міра? Гэтыя чэргі на запраўках, наўрад ці Путін так турбуецца за расійскае насельніцтва, але што можа это все паўплываць на Кремль? С моей точки зрения, да, это влияет на Кремль. Но каким образом? Безусловно, сам Путин собирается вести войну. В этом никто не сомневается. И нет других даже точек зрения о том, что сам Путин мог бы изменить позицию в этом вопросе. Но в чем здесь, так сказать, новизна ситуации? Успех украинской дроновой войны и то, что она поддержана сейчас уже и Соединенными Штатами, ну, одобрена во всяком случае, и не только, но и целый ряд стран также заявил, что дальние обстрелы российской территории – это нечто, что способствует приближению конца войны. Так вот, за этим стоит следующее. Путин, хотя и ведет войну, но он, конечно, внутри своей политической элиты очевидным образом начал утрачивать вот свой статус гаранта, так называемый, свой статус, которым он многие годы, так сказать, на него опирался.
опираясь на, так сказать, так называемое путинское большинство, но мы видим сейчас, что внутри российской административной, гражданской и военной элиты возникает очень острый вопрос. А какова дальше логика этой войны для Кремля? Каким образом, и для Российской Федерации, каким образом она может вообще закончиться и не является ли она самоубийственной? И вот сейчас голоса такого рода зазвучали. Так что это в этом смысле слова это влияет. И, может быть, оно повлияет и на просто на сроки окончания этой войны на истощение. Магчыма, сярод гэтых чыннікаў вы маеце на ўвазе і недаўні артыкул расійскага алігарха Андрэя Мельніченка, які займае 8е месца ў спісе самых багатых людзей Расіі у заходнім выданні, дзе ён казаў, што вось гэтае супрацьстаянне захаду з Расіяй не можа працягвацца бясконца, як вайна, і прапанаваў некалькі варыянтаў выхаду, некалькі сцэнароў. Адны ацэнілі гэта як вот тое ж бражэнне сярод пуцінскай эліты, другія як нейкую спецыяльную аперацыю Пуціна для таго, каб трошки так заходнюю грамадскую думку павесці не туды, куды трэба. А ваша ацэнка? Несомненно, что Андрей Мельниченко, конечно, совершенно лоялен и Кремлю, и Российской Федерации. Он ясно выступает в этом тексте в качестве патриотического миллиардера. Но в чем здесь новизна ситуации? Мы смотрели в течение всего периода войны в список Forbes российский и спрашивали себя, а когда раздастся хоть какой-то голос со стороны людей, которые создавали большие индустрии, почему они молчат, почему они просто отползают в тень. И это было довольно пессимистично, сознавать, что никто из них не собирается хоть в какой-то форме, доступной ему, включиться в вопрос об обсуждении того, до какой, так сказать, границы должна дойти война, которая действительно для России делается все более и более самоубийственной. И в этом смысле слова Мельниченко это довольно интересный эпизод, потому что если мы смотрим в 20-ку Forbes российскую, то там мы видим такие фигуры, кроме Мельниченко, с одной стороны, как Прохоров, Абрамович, Усманов, возможно, братья Бухман, которые теперь в этом списке довольно, так сказать, богатые люди. И это одна группа, Михаил Фридман и так далее. То есть мы видим тут группу олигархов, которые все это время давали понять, что они не являются сторонниками войны, но ничего не делают, а просто, так сказать, молчат, отползают. Там есть другая группа: Потанин, Мордашов, Виксельберг. И если за, так сказать, выступлением Мельниченко последуют, вот мы посмотрим, последуют какие-то еще события в этом списке Forbes, то это будет довольно интересный процесс. Поэтому пока можно, так сказать, смотреть с осторожным оптимизмом на эту ситуацию, я бы так сказал, потому что нет сомнения в том, что не только Мельниченко, но и все остальные в этом списке Forbes – это кремлевские миллиардеры всей своей биографии, всей своей истории. Но дело в том, что при определенных обстоятельствах под словом «Кремль» мы понимаем совокупность разных башен, которые ведут войну. И если война против Украины идет плохо, она идет все хуже и все опаснее для России, то в таком случае Кремль – это, так сказать, совокупность бульдогов, которые с определенного момента начинают между собой битву за будущее. Да, битву поміж собой. Так, Александр, я не могу не задать вам пытанне звязанае з беларускай тэматыкай, бо вы і в ёй добра разбіраецеся і добра ведаеце беларускую мову. Это скажу нашим гледачам. Вам можна задаваць пытанне беларуску. Вось все-таки вечная тэма апошніх, прынамсі, гадоў сярод беларускіх палітычных аналітыкаў. Дык все-таки Россия, Кремль хоча Беларусь цягнуць вайну, а Лукашенко нібыта там адбіваецца і петляе, так даволі удала, такі у нас рышучы вось такі кіраўнік нелегітымнай дзяржавы, ці все-таки ніхто яго туды не цягне, маецца на ўвазе Кремль, і ёсць згода взаемная паміж імі, што это прынесе только шкоду абодвум? С моей точки зрения, в прямом смысле Путин не вовлекает Лукашенко в войну, то есть прямо в военные действия, но при этом создает, несомненно, Кремль, несомненно, создает и расширяет, так сказать, площадку такую в целом
для того, чтобы в случае чего использовать белорусскую территорию. Но я думаю, что для Кремля Беларусь важна в качестве экономического хаба, который обеспечивает многие потребности в условиях санкций для России. Это довольно важно, то, что делает Беларусь. И Путин этим, с моей точки зрения, дорожит в данный момент, потому что Беларусь оказывает гораздо большую услугу экономическую Кремлю, чем, например, Казахстан даже или Кыргызстан, которые остаются довольно плотно в орбите Кремля. Поэтому я думаю следующее, что если и когда Кремль сформулирует как бы новую концепцию нападения на Украину, масштабную, прошу прощения, а пока этого нет, то на данный момент Кремль продолжает вести рутинизированную войну так, как он ее, так сказать, вел и раньше. Но если, так сказать, такие планы будут сформированы, то тогда, да, Беларусь окажется вовлечена. Дякую, Александр Морозов, палітолог, был гостем нашага эфіру. Мы абмяркоўвалі, да чаго можа прывесці, да якіх палітычных, эканамічных наступстваў паліўны крызіс Расіі ў выніку удараў украінскіх па нафтаперапрацоўчых заводаў. А зараз да той тэмы, якую мы ўжо сёння пачалі абмяркоўваць у нашым сюжэце. І зараз гэта дэмаграфічная катастрофа Беларусі. Пра яе наступствы, пра тое, як улада можа спрабуе хоча вырашыць. Мы зараз паговорым з Алісай Рыжачэнкай, прадстаўніцай у эканоміцы і фінансах аб'яднанага пераходнага кабінета. Прывітанне, дзякуй, што далучыліся да нас. Прывітанне, дзякуй за запрашэнне. Наколькі, па-вашаму, глыбіня гэтага дэмаграфічнага крызісу ў Беларусі, бо часам, калі людзі ўздымаюць гэтае пытанне, іншыя кажуць, маўляў, гэта ва ўсім свеце так, і ў Еўропе, але ўсё-такі ў Беларусі, скажем, з 17-го года з 1,5 гэта нараджальнасць упала да 1,02, такога падзення няма нідзе ў Еўропе. Мы тут рэкардсмены, пра што гэта кажа? Ну, перш за ўсё, так, гэта не нейкі выпадковы каэфіцыент, які паказвае тэндэнцыю ўсёй Еўропы ці свету. Тое, што адбываецца ў нашай краіне без вайны, без ніякіх такіх падзеяў, гэта катастрофа насамрэч, таму што такое падзенне, яно паказвае, ну, наўпрост можна гэта назваць, калі ў людзей адабралі права голаса і галасаваць супраць рэжыму праз выбары, яны галасуюць супраць рэжыму, адмаўляясь нараджаць дзяцей і ад'язджаюць наўпрост з краіны. Галасуюць нагамі ў тым ліку. Так. І якія, па-вашаму, прычыны прывялі да гэтага зніжэння? Калі гэта комплекс, то калі коратка, яго можна акрэсліць? Ну, перш за ўсё, канешне, гэта нестабільнае палітычнае становішча, гэта адсутнасць бачання будучай Беларусі, таму што людзі не бачаць магчымасці развіцця сваіх дзяцей у той краіне, дзе ёсць дыктатура, дзе эканоміка не развіваецца, дзе ёсць шмат пытанняў да сістэмы адукацыі, да сістэмы эканомікі цалкам, як працуюць прадпрыемствы, як развіваць уласны бізнес, як зарабляць грошы, наўпрост, каб жыць нармальным жыццём, як жывуць гэта суседнія краіны. Ну, улады ж нешта прадпрымалі, асабліва, ведаеце, в 10-е гады яны гучна абвяшчалі пра розныя эканамічныя спрыянні нараджэнню дзяцей, маюцца на ўвазе, дапамогі дзіцячай. Все это, конечно, было непараўнальна з тым, што ёсць, напрыклад, тут в Польшчы, в іншых краінах, але нейкі момант там, нібыта, нейкі эфект быў. Во всяком разе, калі прыглядзець на табліцу, в 10-м годзе адбылася нейкае такое, павелічэнне нараджальнасці кароткатэрміновае. Чаму весь гэты эфект сышоў на не? Ну, таму што на першы план выходзіць не сямейны капітал ці нейкія пасобі, якія атрымліваюць бацькі да 3 гадоў, калі яны выхоўваюць дзетак. А на першы план выходзіць эканамічны паказчык, тое, што яны могуць зарабляць, як яны могуць развівацца ў сваёй краіне, і палітычны паказчык, то бок, што будзе адбывацца. Калі бацькі разумеюць, што іх сын ці дачка пойдзе ў школу, а потым ва універсітэт, і за нейкае слова, якое не падабаецца настаўніку ці там дэкану універсітэта, іх дзіця могуць адправіць у турму за гэтыя словы, ніякі бацька не захоча нараджаць і працягваць жыццё ў такой краіне, каб забяспечыць добрым жыццём і добрым развіццём сваё дзіця.
І вось улады, ну прынамсі Александр Лукашенко ўжо не першы раз кажа пра запрашэнне Беларусі мігрантаў. Паўтары год назад ён сказаў славутую фразу пра 150 тысяч пакістанцаў, але мы ведаем, што ніхто з іх не прыехаў. Цяпер ён кажа пра узбекаў трошкі больш, але в цэлым наколькі па-вашаму прывабная Беларусь для працоўных мігрантаў з беларускімі доходамі і ці можа гэта вырашыць праблему, бо мігранты все-таки там прыехалі і ад'ехалі. Ці Лукашенко хоча запрашаць людзей з усходніх краінаў, каб яны тут жылі назаўсёды? Тут ёсць два фактары. Першы фактар, конечно, гэта ўзровень заробкаў. Напрыклад, тыя ж узбекі могуць паехаць у Расію, зарабляць у 3 разы больш грошай, чым у Беларусі, і жыць абсалютна так жа, як і ў Беларусі, таму што умовы практычна тыя ж. Другі момант – гэта сацыяльная напружанасць, якая можа стварыцца ўнутры краіны, калі мы разумеем, напрыклад, на нейкім нафтане ці на іншым заводзе будзе працаваць цэлы цэх узбекаў ці людзей з Індыі, там, ці з пакістанцаў. Гэта, канешне, будзе весці да напружанасці ўнутры рэгіёна, таму што не шмат працоўных месц, дзе беларусы самі могуць зарабляць добрыя грошы, ну, не добрая, а просто сярэдні заробак па краіне, напрыклад, $1000 тых. Калі мы гаворым пра рэгіёны, сярэдныя заробкі ў рэгіёне гэта 1500 рублёў. Гэта не $1000. Напэўна, варта і нашим гледачам нагадаць, што ёсць такое паняцце, як сярэдні заробак, там сярэдняя тэмпература па граніцы, а ёсць медыяльны, які каля $700. 2000 рублёў. Большасць беларусаў зарабляе медыяльны заробак, каля $700. Усё верна. І таму тыя, хто будзе прыязджаць у краіну, і так, яны могуць прыехаць, займаць нейкія пасады, але гэта не ідзе гаворка пра нейкія кваліфікаваныя месцы, так, кваліфікаваны персанал. І таксама мы павінны разумець, што тыя заробкі, якія яны будуць атрымліваць у Беларусі, яны не будуць іх траціць у Беларусі. Яны будуць дасылаць гэту сваім сваякам, там, сем'ям у свае краіны. І гэта вельмі дрэнна для нашай эканомікі, таму што для нас вельмі важна, каб тыя заробкі, якія атрымліваюць людзі ў нашай краіне, каб яны неслі гэтыя заробкі ў крамы і пакупалі нейкія тавары, таму што ад гэтага наўпрост жыве беларуская прамысловасць. Так, але таксама ёсць аспект, вось вы пачалі трошкі і, можа быць, звярнулі з гэтай тэмы, ну, такі, скажем, культурны і такі, ну, сапраўды, который мы зараз назіраем в Заходняй Еўропе, где многія лідары, пачынаючы ад Меркель, прызнаюць, што мультикультуралізм праваліўся, не вельмі удаецца інтэграваць часам людзей з іншых цывілізацыяў. Беларусы, як паказвае сацыялогія, даволі моцна баяцца гэтага. Яны баяцца гэтага, перш за ўсё, таму што не толькі розныя культуры, розны менталітэт, розная рэлігія і рознае стаўленне да шмат якіх падзей. Да жанчын хаця бы. Да жанчын хаця бы, так. І гэта вельмі важны фактар, які насамрэч вельмі моцна паўплывае на стаўленне беларусаў да іншых людзей з розных краін. Яны любяць людзей, нічога не гавораць, але вот жыць бок о бок з гэтымі людзьмі, ну, не ведаю, як гэта будзе атрымлівацца ўнутры краіны. І больш за тое, вельмі важны паказчык і вельмі важны фактар – гэта тое, які ўклад у эканоміку будуць рабіць гэтыя людзі. Для нас усё ж, калі мы разумеем, што ў 2025 годзе нарадзілася толькі 55 тысяч людзей, там трошкі менш, яны выйдуць на рынок працы прыблізна ў 2045 годзе. А на пенсію ў гэты час выйдуць пакаленне 80-х, якое утрая больш за пакаленне 25-го года. А на сённяшні дзень у нашай краіне існуе салідарная пенсійная сістэма. То есть тыя працоўныя, якія сёння працуюць, яны утрымліваюць пенсіянераў. І тады, ну, гэта сістэма наўпрост не выжыве. І у нашых у рэжыма наўпрост застанецца толькі 3 выхады, і яны ўсе балючыя як для рэжыма, так і для беларусаў. Першае, гэта павялічваць пенсійны ўзрост. Па-другое, гэта павялічваць пенсійныя выплаты, але гэта на сённяшні дзень 34% ад заробкаў. Гэта практычна самы вялікі адсотак у параўнанні з шмат якімі краінамі. І трэцяе, гэта наўпрост павялічваць
колькасць часоў і павялічваць людзей, колькі працуюць. То бок, з аднаго боку можна павялічваць... такія меркаванні, што беларусы, памятаеце, адна прадстаўніца Камволя сказала, што вось какие добрыя індусы у нас, эфіопы, они так добра працуюць, а беларусы падчас там перапынку абмяркоўваюць, як там капусту засаліць. Вось, то бок беларусы іх уже мала працуюць, давайте працуйце больш, кажа ўлада, не імкнучыся стварыць умовы для нейкага інтарэсу больш эфектыўна працаваць. Насамрэч так, галоўная эфектыўнасць, а не то, сколькі часоў, гадзін ты працуеш. Будзеш перакладваць нейкую там так, дэтальку. Таму што насамрэч рэжым не імкнецца да таго, каб павялічваць эфектыўнасць, а наадварот мы бачым, што рэжым ўсё робіць, каб захаваць стратныя прадпрыемства. Стратныя прадпрыемства кожны год атрымліваюць усё больш гэтых субсідый, нейкіх танных крэдытаў пад дзяржгаранты і з дзяржаўнага бюджэта, з падаткаў беларусаў. Так лепей гэтыя грошы пусціць на тое, каб падтрымліваць беларусаў, наўпрост плаціць ім заробкі без працы. Гэта будзе танней, чым падтрымліваць стратныя прадпрыемства. Але часам, слухаючы гэта, многія людзі скажуць, некаторыя скажуць, вот вы все крытыкуеце, а што вы прапануеце? Я ведаю, што і вы асабіста, і аб'яднаны пераходны кабінет якраз займаецца стварэннем розных праграм эканамічных, але вось у гэтай, здаецца, праблеме, якой няма выйсця дэмаграфічнай, якую вы, калі коротка в рамках нашых 2 хвілін, які засталіся, бачыце вось гэтае выйсце, як можна гэта рэфармаваць і каб трошкі адштурхнуць Беларусь ад гэтай дэмаграфічнай катастрофы? Перш за ўсё, гэта палітычныя змены ўнутры краіны, таму што гэта первы шлях да таго, каб людзі, якія з'ехалі ў эміграцыю, вярталіся ў Беларусь. Але, канешне, наўпрост змена рэжыма гэта не паўправіць. Неабходна розныя праграмы, якія будуць стымуляваць возврат беларускіх спецыялістаў унутры краіны. Гэта і навукоўцы, і гэта кваліфікаваныя інжынеры, спецыялісты, лекары і гэтак далей. Без гэтага не будзе нічога ў нашай краіне. Людзі не будуць нараджаць у краіне, дзе няма умоў, прост жыць бяспечна і развівацца. А думаеце, нават новая дэмакратычная ўлада можа абысціся, калі яна, так сказать, наступіць без падвышэння пенсійнага ўзросту? Все-таки Беларусь на сёння адзін з найменшых у Еўропе. Тут пытанне, калі мы гаворым пра рэформу пенсійнай сістэмы, гэта не толькі пытанне павышэння пенсійнага ўзросту, гэта пытанне наўпрост рэфармавання гэтай сістэмы, таму што сёння працуе салідарная сістэма пенсійная, але яна павінна быць зусім іншая, яна павінна быць накапляльная, то бок павінен быць базавы ўзровень пенсій, які выплачваюцца людзям. Таксама накапляльная сістэма, якая плаціцца ў любым выпадку, і таксама добровольная накапляльная сістэма. Але каб гэта ўсё запрацавала і правесці гэтыя рэформы, нам неабходны фондавы рынок у Беларусі, таму што ў нас няма зараз інструментаў, куды інвеставаць тыя грошы, якія пайдуць у накапляльную сістэму пенсійную. Праз нейкія фонды, калі яны будуць створаны, ці іншыя інстытуты, якія будуць займацца прафесійным кіраваннем гэтых грошай. Куды іх накіроўваць, калі ў нас няма ні доступу да міжнародных інструментаў фінансавых, і таксама няма свайго фінансавага фондавага рынку ўнутры краіны. Пакуль замест таго, каб вяртаць беларусаў і рабіць інвестыцыі, ўлада выбірае тое, што запрашае мігрантаў. Напэўна, гэта нейкім чынам наша ратаванне, што яны не едуць проста таго, што Беларусь даволі бедная краіна і не можа ім прапанаваць высокага ўзроўню заробкаў. Але калі яны таксама паедуць, гэта кароткатэрміновае вырашэнне пытанняў, таму што яны не будуць заставацца жыць у гэтай краіне. Яны ўсё роўна атрымліваюць грошы і вяртаюцца на сваю радзіму. Дякую вялікі. Аліса Рыжыченка, прадстаўніца аб'яднанага пераходнага кабінета па эканоміцы і фінансаў, была госцем нашага эфіру, і мы абмяркоўвалі тэму катастрофы беларускай дэмаграфіі, якія наступствы можуць несці для беларускай будучыні і што можна прадпрыняць, каб пазбегнуць гэтай катастрофы. Но зараз да іншага. 3 гады таму не стала беларускага мастака, перформера, актывіста і палітвязня Алеся Пушкіна. Творца памёр 11 ліпеня 2023 году ад прабадной язвы ў гарадзенскім шпіталі, куды яго даставілі з турмы. Адміністрацыя доўгі час не дазваляла надаць Алесю Пушкіну медычную дапамогу. Традыцыйная акцыя беларускай дыяспары ў цэнтры Варшавы сёння была прысвечана памяці гэтага выбітнага дзеяча ды іншых ахвяраў рэжыму Лукашэнкі.
Нагадаю, гэта былі кадры з сённяшняй акцыі памяці мастака Алеся Пушкіна, якая прайшла ў Варшаве. Што ж, дзякуй, што гэтую гадзіну былі з намі. Усе важныя навіны і аналітыка заўсёды ў эфіры і на сайце Белсата. З вами был ведучы сённяшняй праграмы Віталь Цыганкоў. Заставайцеся з Белсатам.